Добрый дзень. І вось Юстыніян становіцца імператарам. І ў яго ёсць мара аб вялікім Рыме, мара аб вялікім, адзіным, магутным, аб гегемоне у міжземнамор'і, аб гегемоне ва ўсёй Еўропе, каб зноў адрадзіць, каб выгнаць варвараў з тых тэрыторый, якія яны захапілі ад Рыму, каб зноў зрабіць, каб зноў адрадзіць тую самую цывілізацыю з Аўгустам, з Цэзарам, з Гаем Марыем, з Цыцэронам, з Сенекай, каб гэта ўсё адкаціць назад. Але ж Юстыніян, калі становіцца імператарам, ён не ў першую чаргу нясецца з галавою, збірае войскі і ідзе там усё назад адваёўваць. І, так бы мовіць, фарбаваць мапу, як у нейкіх стратэгічных гульнях. Але ж ён разумее, што імперыя патрэбна быць не проста вялікай, але функцыянуючай, і каб у ёй было нармалёва жыць грамадству. І спачатку трэба сваю застаўшуюся частку імперыі, усходнюю, яе трэба рэфармаваць, бо ў ёй зараз ёсць шмат рэчаў у адміністрацыі, у збіранні падаткаў, у юрыдычнай сістэме, у арміі, у эканоміке, якія з цягам часу сталіся быць непатрэбнымі. Калі яны водзіліся ў ранняй антычнасці, у сярэдняй антычнасці, яны малі нейкі сэнс, яны былі эфектыўнымі. Але ж час прайшоў, і яны, сталі абузы для імперыі. Іх трэба неяк змяніць, іх неяк трэба адкаціць, іх трэба неяк адмяніць, і на іх месца паставіць эфектыўныя механізмы кіравання імперыяй. Але ж імперыя, яна вельмі вялікая. Гэтыя інстытуты, яны маюць свой пачатак ад самого пачатку Рыма, то есть ім больш за 1000 гадоў. Яны ўжо за час свайго існавання столькі гэтых усякіх непатрэбных рэчаў адрасцілі, всякіх гэтых канечнасцяў зрабілі, які ўжо непатрэбныя Рыму, што змяніць іх здаецца непасільнай задачай. Проста іх маштаб уражвае, як шмат гэтых рэчаў, як шмат аспектаў трэба змяніць. Здаецца, гэта неяк гісторыя, як з Давідам і Галіафам, дзе ў ролі Давіда выступае Юстыніян з яго мэтай змяніць імперыю, а ў ролі Галіафа гэта вялікі апарат, які трэба змяніць. Але Юстыніян гэта ўсё збіраецца рабіць не адзін. Ён разумее, што ён адзін не зможа неэфектыўна, ні колькасна змяніць гэта. Яму патрэбны дапаможнікі, якія сапраўды разбіраюцца ў гэтых тэмах, разбіраюцца ў адміністратыўнай светлыя розуму імперыі, якія маюць канцэпт рэформ, якія разумеюць, што трэба зрабіць, каб прывесці Рым да лепшага. І ён з гэтымі людзьмі і збіраецца змяніць Рым. І першы аспект, які патрабуе рэформ, каб ажыццяўляць усе іншыя рэформы, гэта эканоміка. Бо на ўсё патрэбна грошы. І трэба, значыцца, рэфармаваць шлях, якім ты збіраеш грошы. І Юстыніян знаходзіць чалавека, які будзе займацца рэформай падаткаабкладання. У яго ёсць план, ён адукаваны, ён мэтанакіраваны, ён ведае, што трэба рабіць з гэтай сістэмай. Ён ведае, як яе рэфармаваць так, каб яна прыносіла ў сталіцу больш грошаў, каб былі грошы на праекты, на іншыя рэформы, на армію, але каб яна не абдзірала насельніцтва да апошняй ніткі, і наадварот, каб яна была нацелена болей на багацелыя імперыі. Бо яны з цягам часу, пасля рэформы Дыяклетыяна, як-ніяк 2 стагоддзя прайшло, і яны ўжо навучыліся абыходзіць падаткі, яны іх не амаль што не плацілі. І у сталіцу ад іх траплялі капейкі. Таму з-за гэтага прыток грошаў вельмі скараціўся. А жабракі, ім амаль што не было чым плаціць. І нават тое, што яны плацілі, вышлі ж ты там у Канстантынополь 2 капусткі, 10% твайго ураджаю за гэты тыдзень. Дзякуй, Канстантынополю вельмі трэба твае 2 капусткі. Таму грошаў амаль што няма, і трэба з гэтым штосьці рабіць. І гэты чалавек, гэта Іан Кападакіец. І ён вырашальны ў сваіх дзеяннях. Які ён робіць рэформы? Па-першае, ён робіць цэнтралізацыю падаткаабкладання.
ён ведае, што каб грошы эфектыўна праходзілі ў сталіцу, трэба, каб яны рухаліся не гарызантальна, а вертыкальна. Каб ад вёсачцы яны ішлі ў адміністратыўны цэнтр, ад адміністратыўнага цэнтра ў нейкі мегаполіс рэгіёна, ад мегаполіса рэгіёна ў сталіцу. Каб яно не пераходзіла з вёсачкі ў вёсачку, і там яшчэ, і вось яно хадзіла, потым яны знікалі. Каб грошы рухаліся не ўніз, не па бакам, а менавіта толькі ўверх, толькі ў Канстантынополь. Каб яны не асядалі ў ніякіх кішэнях гэтыя падаткі, але асядалі ў царскай казне. Ну, таксама ён робіць болей бюракратызацыю падаткаў, каб яе абыходзіць, вось рабіць карупцыю, каб рабіць так, каб гэтыя грошы вось былі, з вёскі сабралі, ў Канстантынополь не дашлі, каб гэта рабіць было значна цяжэй. Таксама ён замяняе местных зборшчыкаў падаткаў на імперскіх. Чаму так? Ну, каб паменшыць кумаўство і карупцыю. Таму што, вось, напрыклад, ты нейкі Васілька з вёсачцы. Ой, у цябе ў вёсачцы ёсць сям'я, ёсць знаёмыя, ёсць сябры, але ты разумны. Ты ўмееш добра лічыць, чытаць і пісаць. І там неяк грошы сабраў, пайшоў у Канстантынополь, добра даслужыўся і гаворыш: я хачу стаць налогоабкладальнікам, я умею тое-то і тое-то. І табе говораць: ой, які ты Васілька, маладзец. Ну, ідзі. Так, ты, значыцца, з вёсачцы гэтай, ну ідзі вось у сваю вёсачцу, у Мезію. Ну ідзеш ты ў Мезію, і вось, як бы прыходзіш там, усе радуюцца, а калі прыходзіць час збіраць падатку, табе вось прыходзіць твой сябар, гаворыць: а вось памятаеш, як я цябе там у дзяцінстве выратаваў, каб ты не затануў у рэчцы. Таму, калі ласка, з мяне збірай не 10% падаткаў, а толькі 5, окей? Ну, гэта ж твой сябра, ты там, колькі сябе памятаеш, толькі з ім сябруеш. Такой гаворыш: ладно. Далей, прыходзіць сям'я таксама: а можаш для нас выключэнне зрабіць? Добра. І ты робіш выключэнне для паловы вёсцы. І суадносна, як бы, ты прысылаеш падаткаў, ну, значна менш, чым павінен прысылаць. Таму што, ну, дзяржаве, канешне, разумела, што ў цябе там сябры, сям'я, ўсё такое, але дзяржаве трэба падаткі. Яно цябе плоціць грошы, каб ты прыносіў грошы назад. Што гэта ўвогуле такое? Таму ён змяшчае, ён робіць так, што нельга, каб чалавек з гэтага рэгіёну служыў у сваім рэгіёне. Вось, калі ты там з нейкай Лаконіі, ну, гэта поўдзень паўвострава Пелапанеса, в вобласці знаходзіўся такі горад, як Спарта. Вось з гэтай Лаконіі ты ідзеш у Анатолію, ну, у сучасную азіяцкую частку Турцыі. А калі ты наадварот з Анатоліі, ты ідзеш у Лаконію. Каб у цябе не было ні знаёмых, ні сям'і там, абсалютна ніякіх, каго ты там сапраўды ведаеш і з якімі з твоей сувязі, каб ты для іх не мог зрабіць выключэнне. І суадносна кумаўство, яно зніжаецца. Нармалёва так. І суадносна прыток грошаў у казну паляпшаецца, бо гэтыя грошы не застаюцца ў вёсцы, але яны ідуць туды, ну, куды ён лічыў патрэбным, у імперскую казну. Далей, ён разумеў, што добра, гэтыя рэформы, яны болей, каб збіраць падаткі з простых людзей, і мы іх цалкам выжымаць не будзем. Мы будзем ціснуць на крупную арыстакратыю, на крупную шляхецтва. І з іх патрабавалі, ну, рэальныя сумы. Што гэта значыцца? Прагрэсіўны налог усходняга Рыма. Калі ты там жабрак нейкі, табе разумееш, што добра, ты жабрак, ты шмат, як бы, нам карысці не прынесеш, ты амаль што сам выжываеш. Добра, там ты можаш взяць не стандартную стаўку 10%, а там зніжаную 5%, каб ты неяк выжыў і ў наступным годзе таксама плаціў падаткі. Але калі ты багаты чалавек, то табе гавараць: так, значыцца, у цябе ёсць нейкая вілла, нейкія працоўныя, у цябе ўсё добра, ты там нават чымсьці гандлюеш, штосьці вырабляеш. Таму мы разумеем, што калі ты аддадзеш нам у гэтым годзе не 10%, а 30%, ты ўсё роўна выжывеш. Гэта не пагражае твайму існаванню. Нават неяк у цябе застануцца грошыкі, каб далей развіваць сваю справу і больш нам плаціць грошаў. Таму, калі ласка, падзяліся. Вось, у гэтым годзе плаці не 10%, а 30%, бо астатніх 70% цябе, ну, з вышчым хопіць. Ну, ты, канешне, мог казаць, што не буду, але зноў жа, у імператара ёсць армія, а ў цябе арміі няма. І таксама, вось, з рэальных багацеяў, самых найбагацейшых людзей у імперыі, ён патрабаваў, ну, нейкія вялікія сумы. 80% ад даходу, 90%. Ён гаворыў, што
Вось у табе так шмат доходу за адзін месяц, што ты на гэты нават 10%, гэта з вышчым хопіць на гэты як бы грошы ты можаш накарміць як бы 1000 жабракоў. Таму калі ласка, падзяліся на блага імперыі, на інфраструктуру, на рэформы, на будаўніцтва. Гэта табе ніяк не перашкодзіць. Ты на свае 10% нармалёва так пражывеш. Не купіш 4-ю вілу, канешне, але ўсё ж такі пражывеш нармалёва і са смакам. І як бы багацей адказвае, што калі я кажу не. Як бы Ян Каппадакійс паказвае на Юстыніяна, на армію, як бы, і багацею ўсё становіцца разумела. Таму, дзякуючы гэтым прагрэсіўным падаткам, прыток грошаў у казну рэальна павялічваецца кратна. І сапраўды, упершыню за некалькі дзесяцігоддзяў прыток грошаў, сапраўды падаткі становяцца рэгулярнымі, стабільнымі і такімі тлустенькімі, смачненькімі, прям нармальнымі, шырокімі, рэальнымі, з якімі можна нешта зрабіць, нешта пабудаваць і нават нешта адкласці. І таксама ён прымае нават у той момант вельмі непапулярную меру, што ён будзе катаваць багацею, якія адкланяюцца ад падатку. Што ён робіць? Ён гаворыць, што вось ты нейкі ганорый, ты адкланяўся ад падатку за мінулыя 20 гадоў. Я ведаю, што ў цябе ёсць сума, якая роўная гэтым падаткам за 20 год. Але ты, такі чалавек, не хочаш іх аддаваць. Нават я табе арміі пагражаю, ты ўсё роўна не ідзеш іх і не аддаеш. Добра, значыцца, я да табе прышлю свой корпус. Ён прыйдзе ў твою вілу, возьме цікавыя інструменты і будзе цябе катаваць. Сапраўды, катаваць менавіта. Пакуль ты не згадзішся выплаціць усе падаткі за гэтыя 20 гадоў, і пакуль ты іх не выплаціш дзяржаве, табе будуць працягваць катаваць. Што казаць? Падаткі ад багацеяў сталі рэгулярнымі і вялікімі, і ўсё тое, ад чаго яны ўхіляліся, гэта ўсё кампенсавана дзяржаве. Вось пытанне, а які гэта робіць імідж Яну Каппадакійскаму? Вось гэта ўжо іншае. Бо гэтыя рэформы, тое, што там ад багацеяў, калі ласка, падзяліцеся больш, што вось гэтае катаванне, это ўсё робіць яго з такіх адних самых людзей нелюбімых у імперыі. Вось кожны багач кожны багацей яго не любіць у імперыі. Таму што, разумееце, ты не любіш чалавека, які можа патэнцыйна табе катаваць, і яму за гэта нічога не будзе, і нават дзяржава гэта будзе разглядаць як нешта, добрае, прыкольнае. І добра, як бы імідж гэта яму робіць не толькі ў моманце, але ж у гісторыі. Таму што ўсе хронікі, якія спансіраваліся багацеямі, у іх напісана, што вось Ян Каппадакійскі, та ён нейкі самы горшы чалавек у імперыі. Ён там самы карумпаваны чалавек у імперыі. Ён там, увогуле, самы найгоршы чалавек на зямлі і антыхрыст. Шмат чаго з гэтага перабольшвання, але ж, як бы, у кожным жарце доля жарта. І сапраўды, ёсць іншыя, болей нейтральныя сведкі, якія паказваюць, што Ян Каппадакійскі быў чалавекам не самым маральным высокім. Але ж, не настолькі, як гэта апісана ў іншых хроніках. І вы разумееце, што збіральшчыкаў падатку ў гісторыі добра не запамінаюць. І гэтую сітуацыю не выправіць тое, што вы эфектыўны збіральшчык падаткаў. Асабліва. Гэта, наадварот, зробіць горш. Калі вы эфектыўны збіральшчык падаткаў, проста аб вас імідж у гісторыі будзе абсалютна негатыўны. Але, дзякуючы яго рэформам, сапраўды, з'яўляюцца грошы ў дзяржавы, каб нешта рабіць. Юстыніян за гэта вельмі ўдзячны. Таксама ён праводзіць антыкарупцыйныя чысткі. Як гэта было? Ён робіць масавыя звольненні і наказанні чыноўнікаў у правінцыях. І з-за гэтых масавых звольненняў, і з-за таго, што ён наказвае чыноўнікаў у правінцыях, з-за гэтага ўсе старыя карупцыйныя сувязі, дзе ўсе ва ўсіх былі памазаныя, усе ва ўсіх былі на правільных пасадах, усе ведалі, каму там што даваць,
што калі я звярнуся да яго, то ён звернецца да яго, звернецца да яго, і мы зробім тое, што ты хочаш, ну, за невялікую сімвалічную плату. Вось усе гэтыя старыя сувязі, як іх магчыма выкараніць? Ну вось менавіта толькі такой татальнай чысткай, татальнымі звольненнямі. І дзякуючы гэтым татальным звольненням усе гэтыя старыя карупцыйныя сувязі, па якім якраз і цяклі грошыкі, яны знікаюць цалкам. Таксама Іан робіць стандартызацыю справаздачы падатку, каб болей бюрократызацыя збірання падатку, каб менавіта па бумагам было бачна, што табе патрэбна прынесці ў Канстантынополь. Каб не проста, на словах, вось, я даю там табе столькі грошаў з гэтай вёсцы, я табе там даю столькі грошаў, і ты як бы на чэсным слове ўсё гэта нясеш, і калі ты прынесеш у Канстантынополь, ты можаш там нейкі там адсотак ад гэтых падаткаў сабе заставіць. Не, усё распісана па паперах, гэтыя паперы ў Канстантынополі, у Канстантынополі ведаюць, колькі ты павінен прынесці. І калі ты гэтыя ўсе грошы, якія ты павінен прынесці, не прынясеш, або прынясеш менш, у цябе будуць вельмі шмат пытанняў з Канстантынополя. Таму вось, менавіта гэтая стандартызацыя справаздачы, калі гэта становіцца на канвейер, калі гэта становіцца стандартнай працэдурай, што сабраў падаткі, напісаў паперку, гэту паперку піша іншы чалавек, адпраўляе Канстантынополь, каб ты не аставляў грошы ў сабе ў кішэнях. Вось менавіта дзякуючы гэтаму карупцыя яна зніжаецца і прыток грошу павялічваецца. Таксама ён умешваецца ў фінансаванне арміі, і каб армія гэта такі вялікі інстытут, які патрабуе шмат грошаў. І каб яно, і калі ты не будзеш даваць грошы арміі, то армія будзе зражацца дрэнна, ваяваць за цябе дрэнна і нават можа падняць паўстанне. Таму фінансаваць трэба, але як зрабіць так, каб фінансаваць магчыма было менш, але ваявала яна также эфектыўна. Ён робіць кантроль паставак харчавання і расходаў арміі. Дзякуючы гэтаму таксама бюрократызацыя там, дзякуючы гэтаму салдаты не могуць там сабе трошкі больш заставіць, аставіць грошаў, ці там наадварот ты вынес, каб салдатам купілі новыя мячы, а камандыр купіў сабе новую вілу на ўзбярэжжы Далмацыі. Гэта што ўвогуле? Не, такога зараз не будзе, зараз таксама стандартызацыя справаздачы і тут, дзякуючы гэтаму такі, проста рассаднік карупцыі, як армія, і расходы, і гэта таксама прасякаецца. І дзякуючы гэтаму, зноў жа, эфектыўнасць арміі падымаецца, але грошаў нават траціцца менш, чым раней. І вось, напрыклад, кантраст з заходняй рымскай імперыяй, калі ў позні час таксама былі спробы неяк зрабіць рэформу падатку, але гэта не адбывалася, там усё ішло на дэградацыю. То есть там было распад, менавіта дэцэнтралізацыя. А вось тут, на ўсходзе, цэнтралізацыя і парадак, і чысціня, і празрыстасць у збіранні падаткаў. Таксама, памятаеце, мы на стрыме пра пачаткі ўсходняй рымскай імперыі гаварылі, што Дыяклетыян зрабіў рэформы, каб у правінцыі былі раздзелены галіны ўлады ваенныя і адміністратыўныя. Дык вось, Іан Кападакійскі, ён на памежных правінцыях, у такіх апасных рэгіёнах, гэтае раздзяленне адмяняе. І зноў жа, гэтыя дзве галіны ўлады зводзяць у адну. Навошта? Бо мэта гэтых правінцый не проста эфектыўна збіраць падаткі і як мага больш грошаў адносіць у Канстантынополь. Не, галоўная мэта гэтых правінцый застацца правінцыямі ўсходняй рымскай імперыі, а не нейкіх сасанідаў. То есть іх галоўная мэта гэта сабе абараніць і не даць персам прайсці далей. І каб яны болей эфектыўней рэагавалі на ўзнешнія пагрозы і паўстанні ў іх. І дзеля гэтага, вось, калі ты зводзіш гэтыя дзве галіны ўлады, ты набліжаешся да гэтай мэты. Але ты якраз ахвяруеш эфектыўнасць збірання падаткаў. Але ён тут выстаўляе аўтарытэты, што, выбачайце, гэтыя памежныя правінцыі, у іх іншыя аўтарытэты, чым у правінцыі ўнутраных бяспечных.
І вось гэтая рэформа, калі ён з'яднае гэтыя дзве галіны ўлады і робіць такіх два тыпу правінцыі, грамадзянская і памежная, гэта становіцца пачаткам такой цікавай і вялікай адміністратыўнай сістэмы ўсходняга Рыма, якая развіецца далей ужо ў такім сярэднявеччы, там у 10 стагоддзі, у 11, як турмы і thэмы. Гэта была такая сістэма, што ўся імперыя, яна разбіта на правінцыі, але ў кожнай правінцыі ёсць свая мэта і свой тып. То есть, напрыклад, ёсць правінцыі грамадзянскія. У іх мэта збіраць эфектыўна падаткі і прыносіць у Канстантынополь. Ёсць правінцыі памежныя. Іх мэта эфектыўна абараняцца ад нападаў. Ёсць правінцыі гандлёвыя, і яны таксама знаходзяцца на ўзбярэжжы. То есть, калі ты на ўзбярэжжы, на марскіх гандлёвых шляхах, то ты гандлёвы. Там, што гэта былі там за правінцыі? Далмацыя і трошкі понт, гэта паўночнае ўзбярэжжа сучаснай Турцыі, і якраз такі Кілікія, гэта паўднёвае ўзбярэжжа, гэта паўднёвае ўзбярэжжа Турцыі. Вось гэтыя правінцыі, яны былі гандлёва-марскімі. Іх такая была мэта, каб не проста з насельніцтва збіраць падаткі, але менавіта каб мець добрую мытню і каб абкладаць падаткамі гэтыя гандлёвыя шляхі. То зноў жа прыярытэт трошкі іншы, і суадносна метады кіравання таксама іншыя. Былі правінцыі не памежныя, але ваенныя, і ў іх была мэта проста мець добры кантроль у рэгіёне, каб не дазваляць паўстанняў, і зноў жа каб пастаўляць у Канстантынополь добрых ваяроў і, напрыклад, там вырабляць нейкія асадную зброю. Гэтыя правінцыі рабілі не на памежных такіх тэрыторыях, але на тэрыторыях, дзе была, напрыклад, вялікая верагоднасць паўстання. Напрыклад, калі балгары прыйшлі і славяне, і зноў, гэта трошкі спойлер, і усходні Рым вярнуў сабе гэтыя тэрыторыі, то на іх быў супраціў. І каб гэты супраціў падавіць, ён якраз такі і робіць, што так, у гэтым рэгіёне нестабільна, значыць, мы памяняем метады кіравання гэтай правінцыі. І вось уся гэтая сістэма, што для кожнай правінцыі свой падход, што яна вельмі эфектыўна з'яўляецца. І вось гэтая сістэма, яна бярэ свае пачаткі менавіта ад рэформ Іоанна Кападакійскага. І дзякуючы рэформам Іоанна у сталіцу цякуць грошы, цякуць шмат грошаў. І гэтыя грошы становяцца фундаментам усіх іншых рэформ і планаў, і менавіта такім палівам дзеля таго, каб спраўджваць мару аб Рыме. Іоанн Кападакійскі, ён маў план, і ён яго ажыццявіў. Юстыніян яму вельмі ўдзячны. Зноў жа, гэты гігант з падаткаабкладальнай сістэмай пераможан. Яна зараз з'яўляецца эфектыўнай. Гэта з'яўляецца перамогай у гэтым аспекце. І наступны аспект, які менавіта патрабаваў рэформ у імперыі, гэта было юрыдычнае права, і ўся судебная сістэма. Там і Юстыніян бярэ на пасаду таго, хто будзе яе выпраўляць, такога чалавека, як Трыбаніяна. У чым была праблема з гэтай судебнай сістэмай? Справа ў тым, што яна брала свае пачаткі яшчэ ад часоў ранняй рэспубліканскага Рыма. То есть, вось, з пачатку 6 стагоддзя да нашай эры да 6 стагоддзя нашай эры яна ішла, развівалася, рабіла тое, да яе далучаліся новыя законы, старыя змяняліся. І справа ў тым, што вось ні разу і ніхто яе не структураваў. Вось, таму у гэтай і у кожнай правінцыі там быў свой варыянт законаў. А ў нашай вёсачцы ёсць такі закон, а ў нашай ёсць такі закон, і вось такое. Што гэтыя былі за праблемы? Справа ў тым, што з-за таго, што ніхто не структураваў, у рымскім праве было вельмі шмат законаў, якія, былі цалкам супрацьлеглыя адзін аднаму. Вось, напрыклад, да прыкладу, гэта вымысел, калі што. Ёсць закон, па нядзелях трэба есць цукеркі. Ёсць іншы закон, што па нядзелям, калі хочацца вельмі, то магчыма есць цукеркі. Ёсць трэці закон, па нядзелям ні ў якім разе нельга есць цукеркі. І вось прывялі да цябе чалавека, які еў цукеркі.
і што ты з ім будзеш рабіць. У цябе ёсць 3 законы і як бы 3 варыянты як бы сыхода, што з ім будзе. І ну, а як тебе ўвогуле як суддзі з гэтым разбірацца? У іх аднолькавы аўтарытэт. Ніхто з іх не больш за адзін аднаго. І табе ну трэба літаральна выбіраць, і як бы гэта вельмі вялікая галоўная боль, таму што калі вось ты там добра вывучаеш, трэба яшчэ з гэтай законы знаходзіць, таму што ніякіх там стандартызаваных там сводаў няма, яны там по розным кнігам разбрасаны, то ёсць такая кніга законаў, ёсць такая кніга законаў, яны абодва накладваюцца, ёсць яшчэ трэцяя, яна там спрабуе адмяняць гэты мінулае, але яе нічога не атрымоўваецца. Просто гэта такая вялікая галоўная боль для суддзёў, для адвакатаў і пракурораў, што гэта ну просто амаль што не тое, што адна з найгоршых прац у імперыі, як бы як былі ж актрысы, але гэта было ну цяжка сапраўды быць як бы удзельнікам судебнай сістэмы. І што гэта параджала? Гэта параджала карупцыю. Як? Ну, глядзіце, вось прывялі да цябе нейкага Васілія. Ён паеў цукеркі па нядзелях. Васілій, ён чалавек такі заможны, ён чалавек шляхетны, як бы яму судзімасць гэта, ну навошта? І таму нагаварыць, што калі ласка, спадар суддзя, давайце я вам просто, ну як падарунак дам вось гэты мяшочак з золатам, а вы скарыстайцеся законам не 3, які забараняе есць цукеркі, а законам 1, які дазваляе есць цукеркі. Я просто адсюль пайду. Як бы, ну, у іх аўтарытэт аднолькавы. Ён просто даў тебе падарунак. І ну і ты ў праве менавіта выкарыстоўваць з якіх ты што ты захочаш. І таму суддзя гаворыць, ладно, і калі там, напрыклад, прыходзіць багацей і жабрак. Вось багацей неяк зрабіў дзень, якое як бы паціснула жабрака, якую як бы пагнятала жабрака, і жабрак гаворыць, што спадар суддзя, ну вось па закону ж так нельга рабіць. Нельга, ну як бы, калі ласка, дайце мне кампенсацыю. Ён увогуле, ён не добры чалавек, гэты багацей. І багацей гаворыць, што спадар суддзя, у мяне ёсць грошы, у вас ёсць закон номер 3. Калі ласка, прыміце закон номер 3, я выйграю суд, і мы падзем асёль па сваім справам. Ну, а ў жабрака грошаў няма. Як бы і суддзя гаворыць, окей, добра. І, ну, справядлівасці няма. Просто лепшыя результаты суда для таго, хто мае больш грошаў. І тады ўвогуле пытанне, навошта тады той суд патрэбны, калі ўсё вырашаюць як бы грошы, і таму ну законы яны ну просто фарс, поўны фарс. І справядлівасці няма. Судебная сістэма гэта просто месца, у якім пладзіцца гэтая карупцыя, і з гэтым трэба штосьці вырашаць. І Трыбуніян, для яго задача вось гэту ўсю тысячагадовую імперыю развіцця юрыдычнай формы вось з раннерэспубліканскіх часоў, з часоў імперскага Рыма, вось гэта ўсё знайсці, структурыраваць, неяк усё зрабіць гэта па-прыгожаму, каб не было нейкіх рэчаў, якія былі б супрацьлежныя адзін аднаму. Вось усё гэта ўзяць і вырашыць і зрабіць добра, ну гэта зноў жа яшчэ большая задача, чым рэфармаваць падаткі. Гэта просто нейкі гігант, якога амаль што немагчыма перамагчы. Але Трыбуніян, ён чалавек разумны, ён чалавек мэтанакіраваны, ён бярэцца за гэтую працу. І за 15 месяцаў ён бярэ і ўсю гэтую гісторыю рымскага права, рымскай юрысдыкцыі, ён яе ўсё бярэ, і з 15 000 кніг, якія распавядаюць пра інцыдэнты ў судебнай сістэме, на якія магчыма арыентавацца, ён усё іх як бы спрэсуе толькі ў 15 кніг і робіць іх разумелай мовай, каб ну нават не нейкія суддзі, каб звычайныя людзі, якія ну умелі чытаць, якія былі здольныя чытаць, просто іх прачыталі, такія оба, ну разумела, значыцца у гэтай сітуацыі рабіць тое трэба. І каб гэта ўсё не было неяк замудрана, з нейкімі петлямі, паваротамі, разваротамі, з фінтамі нейкімі. Не, ён просто робіць, каб гэта было разумела ўсім і проста. Таксама ён усе законы структуруе і робіць з іх кодекс Юстыніянус. Імперскія законы. Вось, і як бы ён гаворыць, што гэта самы галоўны закон ў імперыі. І таксама ён, ну,
таксама робіць такую кніжачку як Institutiones. Это падручнік для студэнтаў якраз юрысдыкцыі, бо як вучыліся студэнты, як увогуле магчыма было стаць юрыстам. Ну вось, ёсць суд, ёсць ты. Нейкіх няма там падручнікаў, кніжачак, гэта ўсё для слабых. Сапраўдныя людзі, якім сапраўдныя юрысты проста ідуць у суд і днямі там сядзяць і глядзяць, як гэты суддзя робіць, як ён там што чытаюць, як ён думае, як ён вырашае. І вось праз годы гэтага насірання яны робяць вынікі такія: я гатовы стаць суддзёй, становіцца суддзёй. Як бы якасць, разумееце, якая. І зноў жа, цяжка, амаль ніхто на гэта не ідзе. Але ён робіць менавіта падручнік для студэнтаў, дзе звычайнай простой мовай напісана, што трэба рабіць, як трэба рабіць, якія прынцыпы. Вось усё гэта у невялікай кніжачцы, вось у гэтым падручнічку ўсё падрабязна, разумела распісана. І любы чалавек, які сапраўды жадае стаць юрыстам, ён можа гэту кніжку ўзяць, прачытаць, зразумець і стаць юрыстам. Таксама ён робіць вось 4-ю кніжачку Новелла Constitutiones. Это новыя законы. Сапраўды проста новыя законы, якія дапрацоўваюць вось першую кніжачку імперскіх законаў. І ўсе гэтыя 4 кніжачкі ён робіць, ён спрэсоўвае ў адны такі вялікі зборнік, усе яго працы, і ён яе называе Corpus Juris Civilis, або Civilis, як на ранняй латынскай вымаўляецца. І перакладаецца літаральна як цела грамадскага закону. І вось у гэтай кніжачцы ён яе пячатае, каб яна была амаль што ў кожным горадзе, каб кожны суддзя, каб кожны чалавек змог здолеў з ёй знаёміцца і зразумець, як і што трэба рабіць у юрысдычнай сістэме. І каб не проста зразумець, а каб гэта юрысдычная сістэма, яна жыла па гэтым кодексе, яна выносіла вырашэнні па гэтаму кодексу. Ён выкідвае ўсе непатрэбныя законы, усе супрацьлеглыя, і стаўляе толькі тыя, якія ясныя, якія разумелыя, які проста паглядзеў і зразумеў: ага, значыцца, у гэтай сітуацыі па нядзелях цукеркі есть можна. Ура! То есть не павінна, не забаронена, а можна. То есть ён выбірае самы лагічны варыянт. Вось усе гэтых законаў, а ўсе такія, якія выклікаюць нейкія неадназначнасці, ён выкідвае. І вось робіць экземпляры, высылае кожны горад. Пытанне, як зрабіць так, каб сапраўды юрысдычная сістэма па гэтых законах працавала і не працавала па старым законах. Па-першае, яна проста зручная, але па-другое, каб быць упэўненым, што вось кожны суд у імперыі працуе аднолькава, што няма там неадназначна, што ў Егіпце мы працуем так, у Леванце мы працуем так, у Анатоліі так. Не, ваўсюль універсальны закон. І як яго насаджаюць, Юстыніян гаворыць так, што ўсё мінулае рымскае права, ўсё мінулыя рэчы, ўсё мінулую рымскую юрысдыкцыю, яна болей не дзейная. Вось дзейная гэты Corpus Juris Civilis. Там все распавядаецца, там сапраўды ўсё падрабязна, але разумела распісана. І Юстыніян гаворыць, што вось і гэтая кніжачка зараз аснова ўсяго нашага рымскага права. І сапраўды, гэта і ёсць тая самая рэч, якую мы зараз называем рымскае права. Яно мала свае пачаткі ў Рыме, але менавіта дзякуючы Юстыніяну і Трыбуніяну у нас зараз яна ёсць як платформа для ўсёй еўрапейскай юрысдыкцыі. Бо гэтую кніжачку праз 600 гадоў у Балонье, у сярэднявеччы, гэты кодекс стаў платформай, стаў базай права ў Еўропе. Усяго еўрапейскага права, усей еўрапейскай юрысдыкцыі, менавіта гэтая кніжачка, яна стала асновай, базай. Менавіта дзякуючы ёй у нас ёсць юрыдычная сістэма. Так, магчыма, праяўляць, што вось, там у нейкіх краінах яна можа там быць недзейная, але ж была такая добрая цытата, што аднаго эканаміста, што калі ён пабачыў не рыначную эканоміку, ён зразумеў усе плюсы рыначнай. І вось так таксама. У параўнанні з юрыдычнай сістэмай
дзе не было гэтага кодекса, ну, дзе няма структуры, вось зразумееш усе плюсы, ўсю ну геніяльнасць, усю фундаментальнасць гэтай працы, гэтага рымскага права, гэтага корпус юрис цивилис. І гэты корпус юрис цивилис ён менавіта стаў базай для ўсей юрысдыкцыі Еўропе і паўплываў на юрысдыкцыю ўсіх тых краін, на які паўплывала еўрапейская юрысдыкцыя. Юстыніан разумеў, што без закона няма Рыма, што нават калі ён зараз прынясе захад, ну, зноў жа, каб ён восстановіць Рымскую імперыю, то без агульнай асновы, каб без агульнай базы, без агульнага закону гэта будзе, ну, бессэнсоўна. Вось. Leges sunt nervi republicae. Законы гэта сухажыллі дзяржавы. То есть гэта тая рэч, дзякуючы якой дзяржава ўвогуле існуе. І яна стала існаваць. Сапраўды, справядлівасць зноў вярнулася ў суды, карупцыя ў судах знізілася, і імперыя зноў зажыла нармалёва і эфектыўна. І не проста імперыя. Гэта вось, якім чынам вось гэтыя нейкія дзядзечкі ў кніжачках сапраўды на нас уплываюць. Гэта дзякуючы Юстыніану мы зараз маем нармальную функцыянуючую юрыдычную сістэму. Але Юстыніану трэба яшчэ абараніць імперыю, бо пагрозаў шмат. Шмат ёсць людзей, якія хацяць захапіць імперыю, якія хацяць яе разрабаваць, якія хацяць захапіць усе багацці Канстантынополя, якія Юстыніан стварыў вось рэформамі падатку. Так, гэта цудоўна, калі ў цябе ёсць цудоўная юрыдычная сістэма, цудоўная сістэма збірання падатку, гэта ўсё ўвогуле вельмі добра. Але ж, калі ты гэта не зможаш абараніць фізічна, калі ты не зможаш зрабіць бяспеку дзеля гэтага, то яно нічога не будзе важыць, бо яно будзе не тваё, але чыюсьці іншае, калі яно ўвогуле не будзе разбурана захопнікамі. Таму Юстыніану трэба чалавек, які зможа эфектыўна абараняць межы імперыі, які зможа перамагаць нават з малымі рэсурсамі, які зможа праводзіць кампаніі, якія плануе Юстыніан. І гэты чалавек гэта Велізарый. Велізарый і Юстыніан яны сябруюць яшчэ даўно. І Велізарый займае такі тытул, як магістр мілітум. Ён вельмі здольны, ён яго заняў у 25 гадоў. Ну, што такое ввогуле тытул магістр мілітум? Гэта, ну, з латынскага перакладаецца як, ну, галоўны ў арміі. То есть магістр мілітум, магістр у арміі. Самы галоўны ў арміі. То есть у 25 год заняць тытул, найвышэйшы тытул у арміі, у самай найвялікшай імперыі на той час, ну, адной самай найвялікшай, там ёсць іншыя прэтэндэнты. 25 гадоў. Гэта проста, ну, сведчыць аб навыках, сведчыць аб досведзе і сведчыць аб, ну, майстэрстве Велізарыя, як ён робіць, як ён разумее, як снабжаць армію, як трэба ваяваць. Ён разумее стратэгію, тактыку. Ён, ну, літаральна ваенны геній. І дзякуючы гэтаму ён прыбываецца на гэты тытул, ну, такім маладым узросце. Ну, для параўнання, што значыць тытул магістр мілітуму ва ўсходзе і што на захадзе. На заходняй Рымскай імперыі з 5 стагоддзя тытул магістр мілітум ён быў галоўней за імператара. Вось менавіта ён кіраваў імперыяй. То есть імператар гэта быў такой болей сімвалічная ўлада. Нават, ну, не канстытуцыйная монархія, але ўсё ж такі гэта проста, ну, неяк была марыянетка ў руках магістра мілітума. Магістр мілітум саджаў імператару з розных сямей. Калі яму не падабаецца адзін імператар, ён бярэ і саджае іншага, там яго брата і так далей. Менавіта магістры мілітумы, яны кіравалі імперыяй. Бо іх была армія ваенная, яны, вось, час прайшоў, стала нестабільнасць, і той чалавек, які кіраваў арміяй, стаў кіраваць імперыяй. Ён заклаў гэту традыцыю, і ўсё 5 стагоддзя заходняй Рымскай імперыяй кіраваў магістр мілітум. Гэтую пасаду займалі не рымляне, але часцей за ўсё менавіта федэраты, ну, і людзі, якіх рымляне называлі варварамі. Готы, германцы, людзі, якія якраз такі прыйшлі захапіць Рым, яны і кіравалі гэтым Рымам з пасады магістра мілітума. Ну, але ва ўсходзе такой дэградацыі, ну, улады не было. Магістр мілітум, ён не адказваў за палітыку, ён адказваў за тое, што стаіць, толькі за тое, што стаіць
у яго імені. І гэта менавіта армія. Велізарый, ён вельмі здольны. І надышоў час праверыць яго здольнасць. Бо на ўсходзе персы працягваюць ціск. Да гэтага за мінулыя дзесяцігоддзі персы нанеслі шмат паразаў Рыму. Яны разбілі шмат войскаў Рыма, яны захапілі Месапатамію, яны захапілі гарады шмат у Леванце. Не ўвесь, канешне, але большую частку. Левант гэта сучасная Сірыя, Ізраіль, Палестына, Іорданія, вось, ну, усходняе ўзбярэжжа Міжземнамор'я. Вось, менавіта персы зараз ідуць, і ёсць сапраўды пагроза, што яны падыдуць да Канстантынополя. Ужо вось, менавіта катастрафічная такая сітуацыя, амаль што катастрафічная. Ім засталося захапіць толькі адну крэпасць. Такую крэпасць, як Дара. Яна знаходзіцца на адным з горных перавалаў у Анатолію, ну, у горную частку Турцыі сучаснай. Калі ты яе захопіш, то ты захопіш горны перавал, і ты зможаш прайсці ў Анатолію, і з Анатоліі ты спакойна можаш прайсці да Канстантынополя. То есть, калі ты аддаш Дару, ты аддаш персам Анатолію. Малую Азію ты персам проста аддаш, калі здаш гэтую крэпасць. Усё гэта апошні рубеж, апошні францір. Яго здаваць нельга. І ў Велізарыя ёсць мэта стрымаць персаў. У яго ёсць задача. У яго няма права на памылку. Калі ён здасі Дару, то, верагодна, персы падыдуць да Канстантынополя. Ужо невядома, ці сапраўды вытрымаюць муры Феадосія націск персаў. Таму Велізарый падыходзіць да Дары. У яго толькі 25 000 чалавек. Не маленькая армія, але ж і не вельмі вялікая. І спачатку даныя разняцца: 30 000, 40 000, 50 000 персаў. У 2 разы больш, чым армія самога Велізарыя. Гэта зараз нават вялікая армія, а па тым часам гэта ўвогуле нейкія неверагодныя лікі. І Велізарый разумее, што калі ён зараз проста адсидзіцца ў крэпасці, займе просто Дару і ніколі адтуль не будзе выхадзіць, персы проста знайдуць іншы перавал і пайдуць да Канстантынополя. Велізарый разумее, што трэба даць персам бой, і трэба яго перамагчы, нельга яго прайграваць. Але як з яго войскам, якое ў 2 разы менш за персаў, у персаў ёсць добры камандыр, добрае войска, дысцыпліна. Як перамагчы? І нават Велізарыю прыходзіць ліст ад персідскага камандыра, калі іх армія ўжо ідзе на Дару, і ў гэтым лісце напісана Велізарыю: здавайцеся, і калі ласка, падгатуйце на заўтра ванну ў Дары, бо заўтра я планую ёй пакупацца. Велізарый хмуры, але ж загадвае сваім войскам капаць роў вось каля Дары ў гэтым горным вале. І вось надыходзіць дзень бітвы. У персаў 50 000 войскаў, 30 з іх пехота, яна стаіць у цэнтры. Астатнія 20 000 гэта кавалерыя і тыя самыя бессмяротныя. Гэта таксама пехота, але ж элітная. Вось гэта менавіта тыя самыя бессмяротныя, што ў 5 стагоддзі да нашай эры хадзілі ў Грэцыю, перамагалі грэкаў пры фармапілах, якія паджыгалі Афіны, якія трымалі вось увесь бліжні ўсход, якія трымалі Егіпет, якія трымалі Персію, усю малую Азію. Вось гэта тыя самыя бессмяротныя з імперыі ахіменідаў, з гэтымі маскамі, з гэтымі традыцыямі, калі хтосьці загінае з іх, то адразу ж на яго месца становіцца іншы. Это той самы элітны полк пехоты. І супраць іх Велізарый з 25 000 войскі. Па цэнтру яго таксама пехота, а па бакам кавалерыя. І персы разумеюць, што калі яны зараз пайдуць такі вялікі чардж пехотай і кавалерыі, то яны пайдуць напрамкі на роў. А ў гэтым рове, не вельмі прыкольна сражацца, таму што ты ўпадзеш, супраціўнік ён звыш цябе, у яго ёсць перавага, як бы і калі ты ідзеш, ты там сябе можаш там ножкі зламаць, то таксама не прыкольна. Таму
персы вырашаюць з пяхотай пачакаць. То есть калі ты пяхотай пойдзеш, вось гэтыя ірвы яны асабліва небяспечныя для пехоты, бо калі ты пойдзеш, то ты можаш проста ўпасці і не выкарабкацца, бо як бы кавалерыя можа проста пераскочыць роў, а для пехоты пераскочыць ром праблематычна. Ну як бы ты проста ідзеш наперад, перад табой перагародка, і ты як бы нападаючы. Велізарыю роў не трэба перахадзіць, але персам трэба. Таму персы вырашаюць пачакаць з тым, каб удараць у цэнтр са сваёй пехотай, а менавіта іх пехотай, і складала іх на вялікшую лікавую перавагу, бо было 30 000 і толькі 20 000 астатніх, а ў Велізара ўсяго 25 000. І тым самым Велізары тым, што вырыў роў, ён закрапіў, ён зафіксаваў армію і пехоту персаў, ну, менавіта пехоту персаў, цэнтральны фланг на месцы. Яна не рухалася, яна не дапамагала кавалерыі, яна не дапамагала бессмяротным, яна проста стаяла. Яна не хацела ісці наперад, бо лічыла гэта неэфектыўным і небяспечным. Яна больш нічым не займалася, яна проста стаяла. І ўвогуле, Велізары такім вось геніяльным хадом, лапатай, ён закрапіў 60% персідскай арміі на месцы. Яна проста у баю не удзельнічала ніяк. Абсалютна. Ну і персы як вырашаюць атакаваць? Яны думаюць, што вось, ага, мы зараз адашлем сваіх кавалерыстаў па бакам і бессмяротных, і хай яны пайдуць там, і таксама вось лёгкую кавалеру, якая знаходзіцца ўжо ў рымлян па бакам, мы там хутка разаб'ем. Так, у рымлян сапраўды кавалеры трошкі менш, але у іх цяжкая кавалерыя знаходзіцца ззаду, за пяхотай, там, дзе вось напісана Белізаріус. І яшчэ ў іх ёсць невялікі кантынгент гунаў, які схаваны. Ну вось, гунны гэта такія лучнікі на канях. Ну, таксама вось, федэраты. І таму бой. Да гэтага персы робяць на правым фланзе невялікую вось, ну, такую разведку боем, яны ідуць наперад, потым адступаюць назад і ўжо перагрупуюцца. Гэта такая была старт боя. Але зараз, ну, ён менавіта пачынаецца. І персы пачынаюць свой наступ. З флангаў па бакам яны высоўваюць і направляюць сваю кавалерыю і сваіх бессмяротных. Рымляне трымаюцца. На правым фланзе персаў нават у рымлянаў сітуацыя палепш, таму што яны трымаюць. Там знаходзіцца толькі кавалерыя і мала бессмяротных, і таму рымская кавалерыя як-неяк спраўляецца з гэтым. Але на левым фланзе персаў у рымлян трошкі горш справы, таму што у персаў больш бессмяротных, лепшая арганізацыя, больш войскаў, і таму яны працягваюць трошкі прасоўвацца далей і неяк ціснуць. Вось. Яны ідуць наперад, і рымляне пачынаюць трошкі адступаць назад і адступаць назад. Здаецца нават, ці што ўвогуле адбудзецца. Персы, ну яны вось, яны зараз возьмуць, разаб'юць рымскую конніцу, потым акружаць рымскую пехоту і разаб'юць. І ўсё. І дара будзе здана персам. Але пакуль што бой працягваецца. І рымляне паціху адступаюць назад да варот Дары. І вось яны прасоўваюцца далей. Але на правым фланзе ў рымлян лепш сітуацыя. Яны туды паслалі адзін кантынгент з цяжкай кавалерыі, яшчэ туды прыбяжала частка кантынгенту гуннаў, і таму там ўсё ж такі лепш. Рымляне разумеюць, што што правы фланг не пасыпецца. Але левы фланг персаў, ён ідзе далей, і пачынае ціснуць, і нават рымляне, яны трошкі сыпяцца левы фланг рымлян, яны пачынаюць адбягаць, а персы, яны ідуць у пераследаванне. То чаму так? Чаму ўвогуле? Што за эпізод пераследавання ў баях? Навошта? Чаму нельга проста стаць далей і на іншы метод? Чаму, калі твой супернік пачынае адступаць, чаму табе патрэбна там абавязательна яго ісці, там дабіваць? Чаму там ты не сядзіш там, гарбаткі не вып'еш, або там на іншых баяздольных адзінак не паспрабуеш іх перамагчы? Справа ў тым, што ў баях антычнасці і сярэднявечча, калі дзве дзяржавы змагаліся, у іх было шмат бітваў, але ж састаў войску гэтых бітваў быў прыкладна аднолькавы. Але ж калі ты там згубіў войску, то ты набраў новае.
значыцца. І калі ты ў гэтай бітве заб'еш як майго больш салдат твайго супраціўніка, у наступнай бітве яго будзе менш салдат, у цябе будзе больш верагоднасць перамагчы. Значыцца, гэта ў тваіх цікавасцях, гэта правільна рабіць так, што ты ў гэтай бітве пераможаш і паб'еш і заб'еш як мага больш салдат праціўніка. І для гэтага і трэба пераследаванне. Гэта было ў антычнасці, гэта вось у раннім сярэднявеччы таксама так працуе. І яны пачынаюць пераследаванне, рымляне адбегаюць, але ж Велізарый са сваім асноўным кантынгентам цяжкай кавалерыі і з гуннамі ён выбягае на персаў, і гэта нечакана. Яны вось спачатку нападалі, зараз ім трэба абараняцца, таму яны становяцца ў абаранительнае пастраенне. І кавалерыя рымлянаў, якая наступала, яна таксама раптоўна паварачваецца да іх, пачынае зноў наступаць. Так, две раптоўнасці. Спачатку мы перамагалі, а вось зараз это што ўвогуле? Адкуль гэтыя кавалерысты ўзяліся? Велізарый, адкуль ты дастаў полк цяжкай кавалерыі? Мы яго не бачылі. Але Велізарый дастае яго і ідзе на левы фланг, каб дапамагчы сваім войскам. І Велізарыю нават ён быў здольны, ён зрабіў такі манёвр, што ён узяў армію персаў на левым фланзе у кола. Вось ён мінуты акружыў сваёй цяжкай кавалерыяй і полкам гуннаў, іх запер. І атрымоўваецца, што персы з такой забараняльнай тактыкі раптоўна перавяліся з наступальнай тактыкі яны раптоўна перавяліся ў тактыку абарончую. Яны працягваюцца абараняцца, але яны ў коле, яны акружаны, то есть нельга збежаць, нікуды адступаць. На цябе ціснуць усіх бакоў, гэта вельмі цяжка. То есть у такой сітуацыі амаль што нельга перамагчы. Ну і персы яны такія ўжо выматаныя, яны на працягу мінулых некалькі гадзін вось гэта армію Велізарыя вось білі, яны трошки стаміліся, але зараз ім трэба наадворот абараняцца, на гэта трэба больш моцаў, а іх ужо няма. Яны абараняюцца з апошніх сілаў, але ўсё ж такі пачынаюцца здаваць. Вось твой таварыш справа бессмяротны. Ён ужо ляжыць на зямлі. Твой коннік, разам з якім ты біў персаў, рымлян, вось, ён таксама ляжыць на зямлі. Але ты працягваеш змагацца, бо разумееш, што калі ты зараз кінеш зброю, або ці ты не кінеш, для цябе выхад адзін. Ужо не будзе для цябе ніякага жыцця. Ёсць, канешне, шанец, што ты прарвешся, што ты вырвешся і што ты пераможаш, але ён маленькі, ну і дзеля яго трэба змагацца. Таму усе персы ў коле яны пачынаюць ярасна змагацца з апошніх моцаў. Але іх ужо занадта мала. І персаў, і моцаў. І яны пачынаюць трошкі змяншацца і змяншацца. Велізарый усё давіць і давіць. І пачынае перамагаць на левым фланзе. І пакуль ён давіць левы фланг, на правым фланзе персаў, войска персаў таксама сыпецца. Ужо не рымляне бягуць, а персы бягуць. І бягуць не пад сцены, у іх ужо няма там за кішэні ніякага туза, ніякай конніцы гунаў, ніякай цяжкай кавалерыі. Усё, толькі пехота. Астатняга нічога няма. Яны бягуць адтуль. Зноў жа, з-за дрэннага камандавання на месцы, з-за няўдачы, з-за таго, што яны дрэнна роў перашлі сваёй конніцай. І, з-за таго, што было мала бессмяротных на гэтым фланзе, то іх фланг, літаральна пасыпаўся. Яны пераходзяць у адступленне. А пакуль яны адступаюць, ужо апошнія персы падаюць на зямлю на левым фланзе. І вось, дзякуючы такім стратэгічным манёўрам, у персаў не засталося конніцы і цяжкай пехоты. Так, у іх ёсць 30-тысячная лёгкая і сярэдняя пехота па цэнтру, але ж у рымлян ёсць кавалерыя. Калі яны зараз разам з пехотай і з кавалерыяй пайдуць наперад, то яны таксама проста возьмуць у акружэнні пехоту персаў і яе, вось гэту 30-тысячную армію, таксама разаб'юць. Таму персы разумеюць, што гэта бітва прайграна. Яны бягуць. І Велізарый перамог. Перамог армію, якой было ў 2 разы больш, чым ён. Якая мала бессмяротных, якая мала цяжкую кавалерыю, якая мала добрую каардынацыю і камандавання, але ж ён яе перамог. І вось, дзякуючы такім стратэгічным манёўрам, у персаў не засталося конніцы і цяжкай пехоты. Так, у іх ёсць 30-тысячная лёгкая і сярэдняя пехота па цэнтру, але ж у рымлян ёсць кавалерыя. Калі яны зараз разам з пехотай і з кавалерыяй пайдуць наперад, то яны таксама проста возьмуць у акружэнні пехоту персаў і яе, вось гэту 30-тысячную армію, таксама разаб'юць. Таму персы разумеюць, што гэта бітва прайграна. Яны бягуць. І Велізарый перамог. Перамог армію, якой было ў 2 разы больш, чым ён. Якая мала бессмяротных, якая мала добрую каардынацыю і камандавання, але ж ён яе перамог.
Не дзякуючы ўдачы, не дзякуючы надвор'ю, але ж дзякуючы сваім вырашэнням і свайму дзеянню на месцы. Это паказвае, яго характарыстыку, што ён перамагае бітвы не колькасцю, нават не якасцю, але розумам і тактыкай і стратэгіяй. Вось менавіта ён чалавек, які карыстае усе перавагі, якія ён можа знайсці. Калі магчыма выкапаць роў, давай выкапім роў. Калі магчыма там схаваць там адзін кантынгент, а потым яго вывесці, каб быў элемент нечаканасці ў супраціўніка, давай так зробім. Калі трэба зрабіць так, каб правы фланг трошкі раней пасыпаўся, давай туды там падвядзем нашых трошкі цяжкіх коннікаў. Вось менавіта дзякуючы вырашэнням на месцы, менавіта яго дзеянням, як у гульне ў шахматах, просто як ён гэта робіць, як ён закрапіў цэнтральны фланг персаў, які просто не мог рухацца больш за палову. Гэта дзякуючы гэтаму стратэгічнаму генію Велізарый перамог. І все, персы яны ўжо не здольныя ісці наперад. Яны ўжо не здольныя, яны ўжо не будуць ісці ў Анатолію. Велізарый, ён змог, ён абараніў сэрца імперыі ў Анатоліі. Ён абараніў Канстантынополь. Ну і што магчыма сказаць? У той дзень ніхто з персідскіх камандыраў ванну удары не прымаў. І дзякуючы гэтай перамозе Рым дамаўляецца з персамі на мір. Нават ён мае такое цікавае, амаль што паэтычную назву, амаль што такую легендарную. Вечны мір. Ён так і называецца. Але ж гэты вечны мір, ён заключаецца не на умовах Рыма, але на умовах Персіі. Таму што персы разумеюць, што яны зараз могуць, яны бы з радасцю працягвалі ваяваць, толькі ім трэба зараз трошкі раны залячыць. І, ім як бы ў састаянні перманентнай вайны з Рымам знаходзіцца, яны заўсёды так былі, яны ўжо звыклі. Але ў Рыма зараз ёсць і трошкі іншыя прыярытэты, Юстыніян ужо хоча ісці там на захад даўно. Таму менавіта Юстыніяну трэба заключыць мір з персы, каб ён ужо, давай, хачу пайсці на захад, персы, вось, мне трэба мір. І персы гэта разумеюць і говораць, што калі табе трэба мір, то мы можам яго даць, але з невялікай платай. І мы можам выстаўляць на нейкія нашы патрабаванні, і яны будуць задаволеныя. І гэта сапраўды так. Юстыніян згаджаецца на ўмовы персаў, ён выплачвае кантрыбуцыю золатам, але зноў ж такі за рэформы падатку у Рыма ёсць золата, і гэта не нейкія катастрафічныя сумы, але сумы, якія Рым можа дазволіць выплаціць персам. І вось, дзякуючы стратэгічнаму генію Велізарыя, усходні францір абаронены. І Рым, Юстыніян, вось, нарэшце, ён можа зараз, вось, ён зараз збіраецца і пойдзе на захад. Позна ўвечары на шыбеніцы 7 чалавек рыхтуюцца да таго, каб быць павешанымі. Натоўп на гэта глядзіць, але ён не лікуе і не сумуе. У яго пакуль што змяшаная рэакцыя, бо гэтыя людзі не злачынцы фізічныя, але злачынцы палітычныя. І гэта па загаду Юстыніяна іх вешаюць. Так хто ж гэта такія? Гэтыя людзі, гэта лідары дэмаў. Што такое дэмы? Дэмы гэта, пачынаецца ўсё з нявінных рэчаў, што гэта проста на іпадроме, на вялікім стадыёне для скачак калесвіц, вось на іпадроме гэта спартыўныя каманды, і дэмы гэта арганізацыі, якія падтрымліваюць гэтыя спартыўныя каманды. Ёсць 4 спартыўныя каманды: белыя, чырвоныя, зялёныя і сінія. Ну і што, як бы. Калі ты ідзеш на стадыён, ты кагосьці падтрымліваеш, бо навошта яшчэ ісці на стадыён? Але ж стадыён, сам іпадром, ён вялікі, проста велізарны. 100 000 чалавек. Гэта на той час ён атрымлівае 5-ю Канстантынополя. 20% насельніцтва ў адным месцы. Нават калі яго зараз перабудаваць, то гэта ён будзе ўваходзіць у 5 самых найвялікшых стадыёнаў ва ўсім свеце. Проста трэба разумець яго маштаб. Ну і што? Добра людзей? Ну і добра. Шмат людзей глядзяць гонкі калесвіц, ну і нармалёва. І што такое? Чаму як бы лідараў нейкіх там спартыўных фан-клубаў будуць вешаць?
Таму што гэта не проста былі нейкія спартыўныя фан-клубы дэмы. Вось, ну, яны таксама называліся белыя, зялёныя, сінія, то есть у гонар таго, каго яны падтрымлівалі. Але гэта былі арганізацыі, нейкія суполкі, у якіх людзі не проста за кагосьці балелі, а ў якіх людзі жылі, бо у іх людзі знаёміліся, малі сяброў, і гэта праз іх працякала ўсё сацыяльнае жыццё Канстанцінопаля. Не ты проста калі ішоў там ісці піва з сябрамі, то твае сябры былі з нейкай дэмы. Калі ты там ішоў некага біць, ты ішоў разам са сваімі сябрамі з дэмы. І ты ішоў біць іншую дэму, таму што табе яна не падабалася. Але чаму людзі ўступалі, чаму яны ўвогуле біліся з кем-то? Ну, справа ў тым, што людзі, вось, якія наведвалі гэты іпадром, яны былі такімі гарачымі галавамі. Яны заўсёды гатовы былі пасля, як зараз, нейкія вельмі фанаты. Ну, вы ж ведаеце, што там ноччу ствараецца пасля вячэрніх вялікіх футбольных матчаў. Вось, ноччу, тады яшчэ агнестрэл не было, але ж былі кулакі, гэтага было дастаткова. Вапілі, лямантавалі, крычалі, біліся адзін з адным. Таму што, а чаму вашы перамаглі, а чаму нашы перамаглі? А ну атрымоўвай. І вось заўсёды кожны матч пасля гэтага перарастаў нейкую патасоўку. Ну, патасоўка, і што? І справа ў тым, што гэтыя патасоўкі маглі ўзяць нейкі палітычны характар, таму што і дэмы самі, яны у заснове сваёй, у такій базе сваёй, яны таксама былі палітычнымі, таму што гэта не проста была нейкая, напрыклад, дэма сініх. Гэта было, напрыклад, праўладная дэма. Дэма такая, якая падтрымлівала рэформы, якая падтрымлівала ўладу. І наадварот, дэма зялёных, якая была супраць яе, таксама другой галоўнай дэмай, гэта якая была дэма антыўладная, болей анархічная, болей такая рэакцыйная на гэтыя рэформы, болей за народ, болей за дэцэнтралізацыю ўлады. Менавіта у дэмах людзі збіраліся, людзі заводзілі знаёмствы, людзі у дэмах былі нейкія суполкі па цікавасцям. Дэмы таксама былі моцамі, якія падтрымлівалі розныя рэлігійныя цячэнні. Напрыклад, дэма сініх, яна падтрымлівала афіцыйнае праваславие, ну, артадоксію, а дэма зялёных, яна была, наадварот, болей манафізіцкая. То есть, ну, зараз гэта прызнана ерасі, але ў той момант гэта таксама было, ну, дзесьці 40 ці 30% Канстанцінопаля яна вызнавала менавіта манафізіцтва. І дзякуючы гэтаму, гэтыя дэмы, яны не проста месіліся адзін з адным, але месіліся за веру, за прыроду Хрыста ці за рэформы. І, ну і добра, што І калі іх не кантраляваць, то вось зберуцца усе гэтыя дэмы, 100 000 гэтых людзей на іпадроме, і калі іх там неяк раскачаць, або ці там калі яны самі захочуць чагосьці, то вось гэты, калі 100 000 чалавек разам дамовяцца і нешта патрабуюць, то будзе вельмі цяжка іх назад адмовіць ад гэтага. Цяжка будзе казаць, што цяжка ім будзе адмовіць увогуле. Вось яны гавораць, мы хочам адкаціць рэформы, ну там, да прыкладу, ці мы хочам зрабіць тагосьці. І, ну, а як ты адмовіш 100 000 людзям? То есть ты можаш, канешне, вывесці армію, але гэту армію змятуць. Гэта не проста, тыпу, ой, все, меч абнажуй, такое, у тебе меч, у меня кулак есть, давай пойдзем драться. Яны заўсёды былі такія гарачыя головы, яны заўсёды былі гатовы да нейкага двіжа, да нейкага кіпіша, ну, нярэдка вось іх патасоўкі скончваліся нейкімі паджогамі. І таксама дэмы гэта не проста былі нейкія забаўленні працоўнага класа, але ж праз іх было лабіраванне, і менавіта іх выкарыстоўвалі як пагрозу ў вышэйшых верхах. Таму што адразу ж нейкія арыстакраты зразумелі, што калі я вось падкуплю лідара гэтых дэмаў, каб ён падтрымліваў мае цікавасці, і потым прыйду да іншай арыстакраты і скажу, калі ласка, адкаціце вось пошліны на мае землі, а інакш я зараз усю дэму зялёных выведу, і яна змяце ў вас тут усіх увогуле, адсюль і падалей. І што? Ну і суадносна з гэтым шантажом масай, ну, суадносна, дзесьці ў сярэднім 25 000 чалавек, ну, гэта як армія Велізары падары. Канешне, яна не структурыраваная, недысцыплінаваная, але ж, ну, на вуліцах горада яе цяжка супыніць, іх, ну, рэальна шмат.
і там іх нават зялёных было не 25 тысяч, а больш, каля 35 тысяч. І калі вось яны чагосьці захочуць, то будзе вельмі цяжка іх у гэтым пераканаць на стадыёне адразу ж. І таму гэта былі такія вагонь, з якім магчыма было гуляцца, з якім магчыма было выкарыстоўваць нейкія палітычныя інструменты арыстакрата. То есть імператар, калі ты не зробіш тое, зараз в сваіх 35 тысяч, вось нас 35 тысяч, і мы ідзем разбірацца. І, ну, а што ты можаш адказаць? Такую, да, воу, все, хопіць, добра, зробім, як ты просіш. Ну, сапраўды, будзе табе танней проста згадзіцца на умовы гэтага арыстакрата, чым падаўляць гэты мяцеж. Таму дэмы гэта былі такой палітычны рухам у Канстантынополі. А чаму ўвогуле людзі ішлі ў гэтай дэмы? Чаму яны ўвогуле ішлі на іпадром? Ну, і тады, як і зараз, патрэбныя было вось гэты канцэпт. Панем эт циркумсенсус. Хлеба і відовішч. Ось як бы хлеб, разумела, на хлебе ты жывеш. А відовішчы гэта менавіта тое, што і напаўняе твоё жыццё. Ну, жыццё звычайнага працоўнага. То есть ты спіш, ты еш, ты працуеш, і трэба нешта іншае, дзеля чаго цябе цікава існаваць, дзеля таго, што цябе цікава назіраць. І менавіта гэты іпадром, які замясціў гладыятарскія баі, калі яны раней былі самымі галоўнымі, то пасля стаўлення хрысціянства як галоўнай рэлігіі ў імперыі гладыятарскія баі чамусьці адмянілі. Ну, як бы па хрысціянскім прадстаўленням гэта было няправільна. І таму, ну, патрэба ж яна засталася. Як яе задавальніць? Ну, ось так вось зрабілі. Давайце мы зробім вялікі такі авальны стадыён, і на ім будуць калісвейцы катацца. Давайце. І за гэта тыпу, опа, яны хутчэй, яны хутчэй, просто нейкі адрэналін, накал жарсцяў на стадыёне, гэта ўсё. Потым, як гэта ўсё выліваецца, пагромы, паджогі, як бы, потым, як бы, пойдём біць сініх, пойдём біць сініх, не, давай, пойдём біць праваслаўных, хоць уж гэтыя сінія праваслаўныя, яны мне ўсё жыццё сапсавалі. Дык гэта вы, манафізіты, тут усё нам маліну псуеце, а ну, давайте біцца. І просто літаральна кожны дзень, ну, кожны дзень, калі быў матч, ну, дзесьці гэта там, кожныя 2 ці 3 дні гэта ўсё ночы скончылася патасоўкамі. І, ну, гэта так было. Імператар, менавіта, падтрымліваў сініх, бо яны такія былі праўладныя, і, ну, і Юстыніан сам быў з дэмы сініх. Ён, калі прыйшоў к Канстантынополь, такой, опа, прикольна, я іх падтрымліваю. І, дзякуючы, дарэчы, сінім, Феадора і сустрэлася з Юстыніанам. Ось, цікава, дарэчы, адзначыць, чаму Феадора, якая была манафізіткай, апынулася ў дэме сініх. Ну, насамрэч, дэмы яны не былі такімі, просто, каб увайсці ў дэму сініх, ты павінен быць праўладным, ты павінен быць за рэформы, ты павінен быць праваслаўным. Не, ты просто, калі маеш сувязі там, і калі, ну, просто хочаш, табе там падабаецца сінія, табе падабаецца суполка і культурнае грамадства, якое там знаходзіцца, а оно там было, то есть ты праз гэтыя дэмы можаш сувязі нейкія наладзіць, то тады табе можна, нават там, калі ты там манафізіце ўвогуле там нестарыянец нейкі, магчыма. Таму вось, ну, і так, канешне, ёсць афіцыйная афіліяцыя, але ж, ну, яна толькі афіцыйна, але там рэлігійны склад, ён быў разнастайны. І суадносна Феадора, яна хоць і сама была манафізіткай, але ж была ў такой праваслаўнай дэме, менавіта дзякуючы ёй, і сустрэлася, ну, здаецца, актрыса сустрэлася з імператарам. Ну, з правай рукой імператара на той момант. Ну, вось, дэмы былі такім таксама сацыяльным ліфтом, дзе нізы грамадства кантактавалі вось з самымі вярхамі. І не толькі сацыяльным ліфтом, але ж такім менавіта зброяй і пагрозай у руках арыстакраты. І цікава будзе паглядзець, калі гэта ўсё можа апынуцца не як звычайна, не скончыцца звычайна патасоўкай, а зайсці трошкі далей. І гэта заўсёды было нейкай парахавой бочкай, заўсёды была такая магчымасць. Але ж менавіта у той вечар, калі, таму што Юстыніану яму ўжо было давольна, што нейкія гэты дэмы, якімі кіруюць арыстакраты, ну, сапраўды, таму што гэта лідары дэмаў, хоць і народ, ён
мог там ён выяўляў сваю волю, тыпу сапраўды мы хацім тагосьці, мы хацім тагосьці, але ж былі задакументаваныя прычыны, калі ён хацеў чагосьці, на што я там, а чаму ты гэта крычыш, а мне там камандыр казаў. Добра, а чаму камандыр казаў? Таму што яму там далі это нейкі там кулёчак золатам наказалі, вось калі ласка кажы сваім падчыненным, каб яны так крычалі. Таму так, Юстыніян разумеў, што менавіта праз гэтай дэмы арыстакраты яго літаральна шантажуе. І калі ён зараз прыменшыць уладу дэмаў, то ён паменшыць улады арыстакраты на сябе і будзе здольны сапраўды, па-першае, аставіць свае рэформы, па-другое, не дапусціць ніякай грамадзянскай вайны ў імперыі. І таму ён загадвае павесіць лідараў дэмаў наглядна, каб усе разумелі, хто тут галоўны, што імперыя не кіруюць нейкія дэмы з нейкімі арыстакратамі, але імперыяй кіруюць імператар. І ён казаў, што вось, з мяне хопіць весці іх, калі ласка, на шыбеніцу. Ну і вось, вечар, узыходзіць луна, і палач цісне на рычаг, целы падаюць уніз. І раптоўна дзве звяроўкі абрываюцца, і целы падаюць на землю хрыпячы. Яны не памерлі. Натоўп у замяшальніцтве, стражнікі таксама. І тут раптоўна з натоўпа выходзяць два манахі. Яны гавараць, вось гэта не раптоўна, это не дарэмна, што так адбылося. Калі гэтыя людзі выжылі, то Бог хацеў, каб яны выжылі. Гэта яго воля, таму, калі ласка, пакіньце іх, мы зараз з сабой іх забярэм і адвезем у нашу цэркву на іншым беразе ракі. Яны іх забіраюць, перавозяць у царкву. Пакуль стражнікі за гэтым назіраюць, яны трошкі ачухваюць і гавораць, стой, пачакайце, але ўжо монахі ўплылі. Такія, ну ўсё, значыць, трэба справу скончыць да канца. Яны ідуць, даходзяць да гэтай цэрквы, ветліва просяць аддасці назад гэтых людзей, ім адмаўляюць, яны пачынаюць асаду гэтага манастыра, царквы. Калі яны пачынаюць асаду, гэта ўсё, за гэтым ўсё назірае вялікі натоўп. Ён таксама побач збіраецца, цікава, што адбываецца. І натоўпу не падабаецца, яны сапраўды таксама, яны вызнаюць, што гэта было знаменне Божае, што Гасподзь захацеў, каб гэтыя людзі выжылі. Яны гавораць стражнікам, пачакайце, адпусціце вы іх, калі ласка. Калі яны выжылі, то яны заслужылі таго, што яны выжылі. Не трэба далей ісці. Калі ласка, стражнікі адмаўляюць. Натоўп пераходзіць ад неразумення да разачаравання, да гневу. І вось на наступны дзень Юстыніян, як заўсёды, выходзіць на іпадром на сваё месца імператара. У яго думках, як жа лепш так зладзіць, каб пачаць свае кампаніі на захадзе. Ён думае, як трэба наладзіць снабжэнне, ўсё гэтае. Але ён не адчувае, але атмасфера на іпадроме трошкі іншая, чым заўсёды. Народ трымае свае вочы на Юстыніяна. І ўжо не з нейкай пагарды, але з нейкай просьбай у вачыма. Яны пачынаюць крычаць, дайце пашчады, пашчадзіце, калі ласка, змілуйцеся над тымі палоннымі. Калі ласка, спадар імператар, прысякіце гэтую несправядлівасць, што чыняць вашы салдаты. Калі ласка, не трэба, змілуйцеся. Але імператору ўжо было дастаткова улады дэмаў, і таму ён катэгарычна адмаўляе. Ён не загадаў іх павесіць дзеля таго, каб потым, калі яны выжылі, іх проста адпусціць. Ён разумее, што калі ён хоча ўтрымацца на месцы, то трэба быць вырашальным у сваіх дзеяннях. Натоўп трошку сціхае. І пачынаюцца гонкі. Натоўп ён разачараваны, што Юстыніяна яны не пераканалі. Але гэта не значыць, што ён здаўся да канца. Гонкі працягваюцца, Юстыніян нічога не ведае. Ён глядзіць і думае. І пад канец гонкі народ зноўку просіць, Юстыніян зноў адмаўляе. Але ж гэта не скончваецца. Народ прыдумвае новы лозунг. За Дынама. Доўгае лета міласэрным, сінім і зялёным.
Вось яны пачынаюць гэта крычаць імператару. Імператар разумее, што ў гэты раз яны проста, мабыць, не разайдуцца, што яны, калі скончыцца матч, у іх сапраўды ёсць нейкія планы, і яны гатовыя стаяць, да пераможнага канца, каб вызваліць тых людзей, якіх ён загадаў забіць. Ён трошкі перажывае, ён ужо разумее, што гэта можа быць нават нейкай пагрозай, але ён нічога не прадпрымае, ніяк не рэагуе. Натоўп крычыць: доўгае лета міласэрным сінім і зялёным, доўгае лета міласэрным сінім і зялёным. І тут з натоўпу хтосьці выкрыквае: Ніка! Што з грэцкага перакладаецца як захапляй, як перамагай. Звычайна гэта крычаць у бок кіраўніка калясвіц, каб ён перамагаў. Але ж у гэты раз яны гэта крычаць у бок імператара і крычаць не з інтанацыяй як перамагай, але з інтанацыяй захапляй. І вось спачатку скрычаў адзін, потым яшчэ адзін, потым ужо сотня крычыць, потым уся дэма, а потым не толькі іх дэма, але ўсе людзі, і сінія, белыя, і чырвоныя, і зялёныя, усе крычаць адно слова: Ніка! З вачыма на імператара. Юстыніяну становіцца вельмі не па сабе. Ён разумее, што гэта добра для яго не скончыцца. Ён разумее, што трэба зараз здаць назад, бо калі ён зараз не здадзе, то гэты натоўп, гэты 100-тысячны натоўп, ён зараз пайдзе і скіне з яго з улады. Ён можа ўвогуле што заўгодна зрабіць. І ён вось як бы гаворыць, што ладно, я даю, як вы і прасілі, амністыю тым людзям і ўсім тым, хто ўдзельнічаў у беспарадках. Натоўп, ён задаволены, але ж ён ужо адчувае сваю ўладу, ён адчувае, што гэта ён зараз можа патрабаваць што заўгодна. І таму ён гаворыць, што змясціце карумпаваных чыноўнікаў, змясціце карумпаваных людзей, які зараз сядзяць ва ўладзе, змясціце Трыбуніана, Іана Кападакійскага, Велізарыя. Юстыніян з гэтым таксама згаджаецца. Потым народ патрабуе адката цалкам усіх рэформ. Юстыніян таксама з гэтым згаджаецца. Ужо скончаныя гонкі, але ўжо усім не да гэтага. Усе глядзяць на тое, наколькі далёка зайдзе народ у сваіх патрабаваннях. І хтосьці казаў: патрабуем адстаўку Юстыніяна. І ўсе, ужо ўвесь натоўп, усе гэтыя 20% Канстантынополя зараз патрабуюць адстаўкі Юстыніяна, каб ён пакінуў пасаду імператара. Юстыніян, ён ужо не здольны гэта прыняць, і ён вырашае бегчы, пакуль да яго не прыйшлі і не зрабілі гэта фізічна. Гэта для яго ўжо канечная лінія, за якую ён пераходзіць не збіраецца. Таму ён разгортваецца і праз тайны ход, які вядзе напрамком ад іпадрома да свайго палаца, бяжыць разам з сваёй жонкай Феадорай. Здаецца, што гэта канец яго кіраванню. Здаецца, што ўсё. Натоўп проста зараз прыйдзе да яго палаца і яго скіне. Але ж насамрэч самае горшае яшчэ наперадзе. Натоўп цалкам на эмоцыях, на адрэналіне зноў жа. У яго запаліўся запал, калі ён запаляецца пасля боек. Але ж зараз яны марнуюць гэту энергію не на бойкі адзін з адным, не на тое, каб праваслаўныя білі монафізітаў, а ты білі ў адказ. Не, яны зараз ідуць разам, і сінія, і зялёныя, бо яны разумеюць, што іх больш агульнага, і што нават цікава, што гэтыя два чалавекі, які ўратаваліся ў той вечар, яны былі з двух супрацьлеглых дэмаў, гэта сініх і зялёных, з двух галоўных дэмаў. Здавалася б, непрымірымых ворагаў, але ж зараз яны разам супраць імператара. Яны пакідаюць іпадром і пачынаюць крушыць. Пачынаюць вандалізм, які яшчэ не сустракаўся не раней. Калі раней это былі, местачковыя нейкія, адзіналічныя учынкі, які нават пакрываў сам Юстыніян, бо ён сам быў з дэмы сініх, ён падтрымліваў іх, ён іх
крышаваў, бо яны патрабнялі ўладу, ён падтрымліваў іх, і таму калі яны рабілі нейкія непарадкі, нейкае хуліганства, калі яны нават нешта разбуралі, то Юстыніян глядзеў гэта праз пальцы, але ўжо да зялёных, наадварот, Юстыніян стаўся з падазрэннем. І зараз сінія, які быццам былі за імператара, разам з зялёнымі, з сваімі ворагамі, ідуць, каб скінуць Юстыніяна. І па шляху сваім яны пачынаюць разбураць будынкі. Яны пачынаюць разбураць архітэктуру, разбураць будынкі дзяржаўных устаноў, але ж і гэта нават не самае горшае. Бо самы галоўны злодзей у гэтай гісторыі – гэта вагонь. Спачатку хто-то з іх падпальвае нейкі дом. З яго агонь перацягваецца на іншы, з іншага на трэці. І вось ужо зараз гарыць квартал, потым 2, потым 4. І гэты агонь ён не супыняецца, ён ідзе і далей, і далей. Людзі спрабуюць яго затушыць, энтузіасты яны спрабуюць бегаюць з вадой, з пяском, але ж дэмы іх супыняюць. Яны хацяць, каб гарэў горад, каб гарэў ён, каб гарэла антычнасць. Бо ў гэтым агню не проста згараюць самі будынкі, нейкія архітэктуры, але згараюць і тыя скарбы, якія засталіся ўсходняму Рыму ад антычнасцю. Статуі, нейкія малюнкі, мазаікі, кнігі, труды філосафаў, труды мастакоў. Усё гэта зараз гарыць у вагне чырвоным полымем. І вагонь перацягваецца ўсё дальше, ўсё далей і далей. Ён захапляе такую царкву, як Айя Софія, это на грэцкам, Святая Софія, і яе цалкам разбурае. Адна з найвялікшых цэркв у горадзе зараз спаленая агнём, які пароджаны хаосам, нестабільнасцю і анархіяй. А народ, ён працягвае далей. Ён працягвае падпальваць яшчэ будынкі, працягвае яшчэ разбураць. Усё, ўжо ў палове Канстантынопаля улады Юстыніяна няма, і народ падыходзіць да палаца Юстыніяна і асаджае яго. Здаецца, ўсё, гэта канец. Больш, перарвецца зараз дынастыя Юстына, якую ён заклаў, калі прайшоў з Ілірыі. Всё, зараз, здаецца, адзін выхад для Юстыніяна тут – это толькі бегчы. Пад яго кіраваннем ёсць яшчэ флот. Пад яго кіраваннем ёсць яшчэ імперская казна. Ён можа зараз узяць гэтую казну, узяць флот і бегчы з Канстантынополя, літаральна. У нейкі Егіпет ці ў нейкую Далмацыю, дзе яго не дастане народ. Ён можа проста туды прыехаць і заўсёды забыцца аб тым, што ён быў імператарам, заўсёды забыцца аб мару на Рым, заўсёды забыцца аб той уладзе, якую ён трымаў, і проста скончыць сваё жыццё ў выгнанні. І з ім згаджаюцца тыя людзі. З ім згаджаюцца, што так, давай, пойдзем, канешне. І у Юстыніяна з'яўляецца такая гіпотэза ў галаве, што, магчыма, частка з гэтых людзей, з арыстакрат, якая тут сидзіць побач з ім, магчыма, яна і выстаўляла гэтае патрабаванне на іпадроме. Што, магчыма, яна і падкупляла лідараў дэмаў, каб яны гаворылі людзям, што крычаць, каб яны менавіта зараз патрабавалі яго адстаўкі, каб ён пакінуў пост імператара такім гвалтоўным спосабам. І ён думае, што найгоршае, адно з такіх рэчаў, што яны могуць быць разам побач з ім, і што не ведае, каму магчыма давяраць, а каму не. Здаецца, увесь Канстантынополь і людзі, і арыстакраты зараз супраць яго. І выхад толькі адзін – бяжаць. І ніхто яго не адгаворвае, акрамя яго жонкі Феадоры. І Феадора яму гаворыць, што не, табе патрыарх на святы прастол імператара ўсходняй рымскай імперыі не намазваў, каб ты зараз узяў казну і каб ты сышоў. Што менавіта твоя прафесія, твой доўг імператара дзеля того, каб заставацца імператарам, а не каб бегчы. Гэта не часовая пасада, гэта пасада, якую ты павінен займаць усё жыццё. І нават калі прыйшоў момант,
што патрэбна цябе сустрэць гвалтоўную смерць на гэтай пасадзе, то лепш ад яе не бегчы, але сустрэць. Як бы спартанская са шчытом або на шчыце. І яна гаворыць такую знаменитую цытату, што царская парфіра найлепшы саван, што імператарскія адзенні гэта найлепшыя адзенні, у якіх магчыма сустракаць смерць. Ну і яна пераконвае не толькі Юстыніяна, але яшчэ вялікую частку палаца. І таму Юстыніян ён адмаўляецца ад ідэі бегчы і гаварыць, што так, добра. Калі так, то трэба дзейнічаць. Нельга тут проста сядзець і чакаць, пакуль дэмы прыйдуць сюды і разаруць мяне на кускі. Трэба першым быць. Каб перамагчы, трэба нешта рабіць. І таму ён кліча Велізарый сюды, і камандыра Мундуса трэба сюды. Мне трэба з імі паразмаўляць і дамовіцца, як мы будзем падаўляць гэтае восстанне. А яшчэ ён гаварыць, што паклічце сюды Нарсеса. Нарсес, падыходзь сюды. Або Нарса, у залежнасці ад перакладу. Гэта быў армянскі еўнух, які быў давераным Юстыніяна, які адказваў за казну і трошкі за дыпламатыю. Ён гаварыць, што Нарс, калі ласка, вось трымай гэты вялікі, тлустненькі, смачненькі мяшочак з золатам і ідзі на іпадром, дзе зараз знаходзяцца лідары дэмаў, і падкупі іх, калі ласка. Падкупай толькі, колькі зможаш, але калі ласка, зрабі асноўны акцэнт на сініх, каб яны цалкам вывелі сваіх людзей. Бо і нагадаем, калі ласка, што гэта ўсё ж такі я, імператар іх падтрымліваў, што гэта я іх крышаваў, што гэта я ім даў фінансы дзеля того, каб яны рабілі праекты, каб яны развівалі сваю супольнасць. І што ўсё ж такі імператар ён за сініх, а не за кагосьці іншага. Нават магчыма, што тыя два чалавекі, якіх весілі вечарам мінулага дня, знаходзяцца на гэтым іпадроме. Але ж, насамрэч, пра іх у крыніцах пасля эпізода, калі іх запіраюць у цэркве і калі гэтую царкву асаджаюць, невядома. Магчыма, пасля того, як Юстыніян казаў іх амністыраваць, іх выпусцілі з гэтай царквы. Але далейшы лёс іх невядомы. Ну, Юстыніян, ён гаварыць, што добра трымай Нарсес вось гэты мяшочак з золатам, Нарсес прымаюць яго, ідзе на іпадром і падкупае лідараў сініх, і вось цэлае дэма сініх, яно супыняе сваё ўдзельніцтва ў гэтым паўстанні і сыходзіць з іпадрома. Яшчэ падкупае іншых лідараў, каб яны часткі сваёй дэмы, ну не ўсю, але часткі адвялі. І, дарэчы, чаму менавіта еўнух у Рымскай імперіі? Што ён там забыў? Мы ж не ў Кітаі. Адкуль увогуле ў ўсходняй Рымскай імперыі ўзяўся інстытут еўнухаў? Бо яны фігуруюць не толькі ў нашай гісторыі, але і на працягу наступнага тысячагоддзя яны будуць уплываць на дварцовую палітыку. І, ну, увогуле, на жыццё імперыі. Адкуль яны ўзяліся? Ну, справа ў тым, што ўжо ў пачатку 4 стагоддзя, вось пры Дыклетыяне, вось пры такой позняй адзін Рымскай імперыі, Рым маў такого соседа, як Персію. Ну, ён яго зараз мае, але ж у той час яны былі невялікі час пад мірам і малі з сабой культурны абмен. І Рым, глядзіць, і ў Персіі быў якраз такі інстытут еўнухаў. І Рым гаворыць, блін, прикольна, хачу сабе таксама такога ж. Вышліце мне, калі ласка. Ну, Персія высылаюць. І Рым такой, блін, прикольная дыковінка нейкая. О, так ён яшчэ атрымоўваецца еўнух. Ён жа не можа сабе спадчынніка атрымоўваць. Значыцца, не будзе дынастычнай карупцыі. Ну, што чалавек, калі ты яму прапануеш 10 тонн золата, то ён гаворыць, навошта мне 10 тонн золата? То есть я зараз прадам імператара, мне, конечно, дадуць 10 тонн золата, гэта прикольна, але ж я зараз прададу імператара, і на мяне аб'явяць, ну, літаральна ахоту ў імперыі. І таму мне сэнса браць твои 10 тонн золата, ну, абсолютно няма. Мне імператар плаціць пажыццёвую зарплату, і мне гэтага дастаткова. Я зато ў бяспецы, за мной стаіць дзяржава, і мне ніякай карупцыі, ну, у крупных памерах не патрэбна. Яшчэ плюсы еўнухаў, што ён, акрамя таго, што вось, калі ён не наставіць наследніка, значыць, да яго, ну, як бы, магчыма, болей лаяльна звяртацца, бо ён не будзе там
маць планаў перахапіць уладу, таму што ну вось ён стане імператарам і што у яго няма спадчынніка, у яго няма сваёй дынастыі ўвогуле. То есть ён не можа не ставіць ні спадчынніка ні на нейкія карумпіраваныя грошы, ні на нейкі трон. Таму ён як бы у нейкіх інтрыгах, каб захапіць трон, удзельнічаць не будзе. Таксама еўнухі яны былі болей лаяльныя да дзяржаве, то есть каб зрабіць еўнуха, бралі вось маленькага мальчыка з сям'і як бы, і ўвогуле яго проста пры двары ўзрошчвалі і давалі нейкую ідэю, што вось імператар гэта той, да якога ты заўсёды павінен быць лаяльным. Ну і чалавек рос такой думкай і вырастаў суадносна таксама лаяльным чалавекам імператару. Ну, яны былі літаральна залежныя ад імператара, бо калі ён не будзе служыць пры двары, то куды ён яшчэ будзе патрэбны? Нікуды. Таму еўнухі для ўсходняга Рыма яны пазнаёміліся дзякуючы ўплыву Персыі, тыпу спачатку гэта пачыналася, о, прыкольна, цікава, давай пакажы мне, калі ласка, прыйшлі пару, а потым такі, о, так гэта нармальную рэч, буду выкарыстоўваць. І вось гэта традыцыя маць еўнухаў з рымскай імперыі перадалася ва ўсходнюю рымскую імперыю. І вось дзякуючы гэтаму Нарсес, ён такі чалавек з'яўляецца еўнухам і даверным імператару. Таксама вось, а як гэта ўвогуле кантавалася з хрысціянскімі традыцыямі і з хрысціянскім светапоглядам, бо ў нас як бы імперыя хрысціянская праваслаўная, здаецца, такое ж не вельмі павінна трэба жалаваць. Але ж быў трошкі пазітыўны погляд на гэта, таму што еўнухі яны ў грамадстве разглядаліся як людзі цнатлівыя, як людзі умераныя, як людзі разумныя, якія не вельмі эмацыянальныя, якія заўсёды думаюць халоднай галавой, якім іх не проста расшатаць і развесці на эмоцыі, яны болей такія прыземленыя, яны меней экспрэсіўныя і суадносна да іх такіх да болей тэхнічных работ, як работа пры дварцы, іх, магчыма, лепш ставіць. Але ж, ці было гэта блізка з рэальнасцю пытанне, таму што менавіта еўнухі, яны ўдзельнічалі ў гэтай візантыйшчыны пры двары, што там адбылося, всякія інтрыгі, атручванні і ўсе як бы прэлесці двара ўсходняга Рыма. Менавіта еўнухі, яны былі такой адны з асноўных частак, чаму гэта ўсё рухалася. Таму, ідэя, у задумкі ідэя сама прыкольная, на ажыццяўленні, як атрымоўвалася. Да, пра візантыйшчыну. Менавіта ва ўсходнім Рыме вельмі была важная палацавая палітыка. Калі на заходняй тэрыторыі Рымскай імперыі там, панаваў меч, панавала грубая сіла, панавала, моц самага фізічнага моцнага чалавека. То есть я там уладар гэтага племені, і я тут самы круты, і я моцная, а ты ніхто. То ва ўсходнім Рыме, вось менавіта з-за такога цывілізацыйнага наслаення, за доўгай гісторыі існавання такого прадвінутага грамадства на гэтай тэрыторыі, без такога даунгрейда і без інфільтрацыі такімі плямённымі законамі, то там развілося такое тэрмін, як палацавая палітыка, што вось сапраўды, каб атрымаць нейкую ўладу, не трэба проста быць сільным і разумным, але трэба быць такім і зваротлівым. Трэба разумець, да каго трэба звярнуцца. Трэба разумець, што так, вельмі магчыма, што мне, каб заняць гэтую пасаду, мне трэба атруціць таго, хто там зараз займае. І там нейкія інтрыгі, падкавёрныя схопкі всякія, закулісныя баі, і ўсё гэта і менавіта кіравала імперыяй. Усё гэта яно і двіжала палітыкай, ўсё гэта і вызначала, хто будзе імператарам, а хто імператарам не будзе. Вось, і на той момант, ва ўсходнім Рыме, ва ўсім рэгіёне гэта палітыка, это было самай найбліжэйшай да нас палітыкай у сучаснай сэнсе. Бо, так, гэта было пра тое, ці здольны ты прыстасавацца да гэтых умоў, або ці не здольны. Вось, скарыстаўшыся з гэтай візантыйшчынай, з подкупамі, таму што гэта, літаральна,
подкупы, ён падкупае уладароў дэму Нарсес. Вось, скарыстаўшыся візантыйшчынай, скарыстаўшыся сваім таксама іміджам як чалавека разумнага ў грамадстве, ён застаўляе дэму сініх сысці з іпадрома. А вось пытанне, што яны рабілі зараз на іпадроме? Здаецца, яны там пайшлі горад крушаваць, палац Юстыніяна асаджаць. А справа ў тым, што натоўп-то час не губляў, яму стала трошки скучна. Там падпальваць дамы, всякія будынкі. Гэта прикольна, але ж трэба нейкага новага двіжа кіпіша. Таму ён разумее, што так, зараз для нас Юстыніян гэта не дзейны імператар. А імперыі ж патрэбны імператар. Таму, хто там? У нас быў, Юстына не лічым, таму што ён з гэтай дынастыі клятай. Так у нас жа быў імператар Анастасій. У яго, мабыць, зараз у горадзе пляменнікі ёсць. І там нейкія сваякі. Насамрэч, амаль што ўсе сваякі гэтага імператара Анастасія, калі пачаўся кіпіш нават тады на іпадроме, калі народ толькі пачаў крычаць імператару, ён разумеў, што гэта хутка ўсё эскалюецца і свінціў з горада. Падалей там у нейкую вёсачку. Але яны знаходзяць аднаго бедалагу, такога чалавека, як Гіпатыя, сваяка Анастасія, які ўвогуле не хацеў быць імператарам, які быў у непалітыцы, які там усё гэта не падабалася, ён проста хацеў жыць мірным жыццём, але ж ён стаў такім мэтай паўстанцаў, што зрабіць яго імператарам. Таму, калі яны ўрываюцца ў яго дом, яны знаходзяць яго пад ложкам, з гэтага ложка яны яго гвалтоўна выцягваюць, садзяць сабе на плечы і праз вуліцы з горада, лікуючы, гаворачы: вось наш новы імператар, ура! Вось, доўгае лета яму, яго прыносяць на іпадром, і там яго абвяшчаюць новым імператарам. Гіпатый, ён спачатку супраціўляўся, але потым зразумеў, што лепш не супраціўляцца. Ён разумеў, што за гэтага хутка будуць санкцыі, але ж яшчэ час прыйдзе. Вяртаемся да Юстыніяна, які паклікаў да сябе Мундуса і Велізарыя. Ён гаворыць, што вось, я паслаў Нарсеса на іпадром, ён там адкупіў маіх знаёмых сініх, і яны зараз адтуль сыходзяць. Таму вось вы, калі ласка, бярэце стражу, падкрадаецеся да іпадрома, абмяжоўвайце яго з усіх бакоў, завальвайце ўсе ўваходы-выхады, каб ніхто не змог збяжаць, і пачынайце зачыстку. Велізарый і Мундус робяць пад казырок, збіраюць войскі, ідуць на іпадром і робяць усё так, як казаў Юстыніян, і пачынаецца, літаральная рэзня. Народ, ён заціснуты, натоўп, вось гэта, там не 100 000 чалавек, але ж, дзесьці нармалёва, там знаходзіцца людзей, і у іх няма зброі, яны вельмі сканцэнтраваны ў адным месцы. Это нейкая даўка атрымоўваецца, і на гэтую даўку ідуць салдаты са зброяй, з коп'ямі, з мячамі. Яны пачынаюць рубіць, вось літаральна рубіць. Яны ідуць да цэнтра. І натоўп яму некуды бежаць, ён не разумее, як змагацца, яго гэта было нечакана, яго гэта заспела знянацку, і таму ён увогуле дэзарыентаваны, гэта натоўп. Але што ж, ужо позна. Войскі ідуць і рубяць няшчадна і шмат. Калі яны дабіраюцца да Гіпатыі, то яны яго арыштоўваюць і вядуць да Юстыніяна. Даўка працягваецца да позняга вечара. Потым ужо, калі крыкі сціхаюць і салдаты уходзяць з іпадрому, на яго прыходзяць звычайныя жакары, якія не ўдзельнічалі ў паўстанні Ніка, жонкі людзей, дзеці, іх знаёмыя, якія ў той час працавалі. Глядзяць на гэта ўсё, на целы сваіх мёртвых, і гаруюць. Гэта была трагедыя для горада. На гэтым іпадроме пагібла 30 000 чалавек. Яны былі зарубленыя менавіта войскамі Юстыніяна і па загаду Юстыніяна. Той час для ўсяго патрэбна свая плата. І
Юстыніян ён выбраў для того, каб застацца ў пасадзе імператара, гэта такім чынам заплаціць за гэта. Ён разумеў, што нават калі ён сыдзе, то нават пра гонар ён мог трошки забыцца, але ж ён разумеў, што калі ён сыдзе, то зноў жа падымецца чарга паўстанняў, таму што калі сыдзе, то на трон нейкі іншы арыстакрат, то іншы арыстакрат кажа, што вось, а чаму ты, Васілька, зараз на троне? Я хачу, каб мой сябра Віталька быў на троне, або Валерый, таму, калі ласка, сыходзь. І зноў жа імперыя пагрузіцца ў гэты стан перманентнай грамадзянскай вайны. Яно зноў жа уводзе ў новы крызіс 3-го стагоддзя, але ўжо не за арміяй, не за эканамічных прычын, але за прычын болей сацыяльна-палітычных. Ён разумеў, што для яго гэта сапраўды у цікавасцях дзяржавы, як ён гэта разумеў, нельга яму зараз бегчы, бо гэта прыйдзе да проста крызіса, і што шмат людзей пагібне. Можа, нават больш за 30 000, які зараз тут забіў па свайму прыказу. Ён з думкамі з гэтымі, калі ён гэта ўсё ацэньваў і прымаў вырашэнне. Ён разумеў, што калі пачнецца грамадзянская вайна ў дзяржаве, не толькі загіне шмат людзей, але і ўсё тое, што ён рабіў, падаткавую сістэму, рэформы, гэта ўсё в адзін момант стане проста нічым, нерэлевантным, бо час стане немірны. Персы на ўсходзе прачнуцца, парвуць вечны мір і пойдуць і захопяць Іерусалім, захопяць святую зямлю, захопяць сэрца імперыі, захопяць Егіпет. Яны могуць яе цалкам знішчыць у гэты момант слабасці, калі б ён гэта дапусціў. Ён зразумеў, што калі у імперыі зараз будзе гэты крызіс, то славяне, гуны і авары, яны проста перайдуць межы імперыі і назаўсёды адцяпаюць ад яе правінцыі, якія імперыя, мабыць, ніколі назад ужо не адаб'е. Ён зразумеў, што у стабільнасці, у будучыні ёсць свой кошт, і ён крывавы. Ён так думаў, і ён вырашыў вось чаму застацца ў пасадзе. Бо роля дзяржавы ў той час, яна была велізарнай, бо без дзяржавы у той час людзі, тады не было яшчэ канцэпты класічнай анархіі, што людзі могуць самакіравацца без ніякага кіравання звышу. Калі людзі, наадварот, скатваліся з стану дзяржавы ў стан недзяржаўны, гэта скончвалася катастрофай для рэгіёна. І такі варыянт быў адназначна горшы, чым працягванне існавання нават нейкай хіленькай, нават нейкай дзяржавы, якая не падабалася народу, але хоць штосьці, гэта было нават ужо лепш, чым нічога. Юстыніян гэта разумеў, і ён з такой думкай аддаваў прыказы на забойства 30 000 чалавек. Але мы зараз не можам не залезть у голову Юстыніяну, і сапраўды, з якіх прычын ён казаў, ці сапраўды ён пакутваў, калі аддаваў прыказ 30 000 чалавек, або ці ён атрымаў задавальненне. З якой інтанацыі інтанора Феадора гаворыла сваю фразу, ці яна была прагнай да ўлады, ці яна мала за гэтым нешта ганарлівае. Гэта ўсё толькі домыслы, але ж цікава над гэтым паразважаць, што менавіта думалі ў той час людзі. Яны сапраўды думалі, яны адчувалі, як і мы, бо яны былі таксама людзі. Яны скарбілі, калі адбывалася нейкая катастрофа. Яны радаваліся, калі былі добрыя часы. І яны былі жывыя. Або некалі яны на іпадроме. І якія вынікі ў гэтага паўстання? Чвэрць Канстантынополя згарэла, руіны, шмат забойств, то есть 30 000 чалавек, калі браць на ўвазе, што насельніцтва дзесьці каля 600 000, то гэта 5% усяго насельніцтва загінула ў гэтым паўстанні. Архітэктура разбурана. Гіпатыя, чалавека, якога натоўп зрабіў імператарам, яго прывялі да Юстыніяна, ён прашыў суд. Юстыніян, ён хацеў, каб яго памілавалі, бо ён разумеў, што ён быў закладнікам сітуацыі, што ён сам не хацеў станавіцца імператарам, але ж Феадора настаяў на тым, каб яго павесілі. І павесілі не толькі яго, але і большасць лідараў дэмаў, якія былі адказныя за гэтае паўстанне. Але Юстыніян паказаў, што ён здольны вытрымаць гэты іспыт. Іспыт ні славянамі, ні персамі,
не качэўнікамі, але сваім жа народам. І на руінах старога адраджаецца новае. Юстыніян ён адтрахвае сабе пыл, кроў, смог і глядзіць наперад. Ён разумее, што трэба рухацца, што трэба адбудоўваць Канстантынополь. Ён на тым месцы, што стане вялічайшай царквой у свеце, найвялікшым праваслаўным саборам і хрысціянскім ввогуле, на месцы Айя Софіі закладваюцца першыя цэглінкі. На месцы той самай Айя Софіі, якая згарэла падчас гэтага вялікага пажару. Адбудоўваецца гэтая чвэрць Канстантынополя. Інфраструктура, дамы, дарогі. Яно пракладваецца, але пракладваецца новае і лепшае. Менавіта гэтае паўстанне і дазволіла стварыць гэты новы Канстантынополь з камню, стабільны, вялікі і грандыёзны. Юстыніян будуе шмат помнікаў у ім. На месцы, дзе раней быў попел руіны, зараз велічэзны помнік, які адлюстроўвае якраз веліч і гонар Рымскай імперыі. І зараз ёсць вялікі сабор, які адлюстроўвае веру і магутнасць імперыі. На руінах старога быццам бы фенікс адраджаецца новае. І вось Юстыніян пасля гэтага паўстання, якое было першым і апошнім падчас яго праўлення, атрахваецца і глядзіць на захад. Наступная мэта пасля наладжвання парадкаў у імперскай адміністрацыйнай сістэме, збірання падаткаў, юрысдыкцыі, пасля аховы межаў на ўсходзе, пасля паўстання Юстыніян, ён ужо зараз вольны, адраджаць тое, аб чым ён марыў увесь гэты час. Аб вялікай Рымскай імперыі. Дзякуй за вашу ўвагу. Да пабачэння.